На мяжы з Польшчай у пункце пропуску Бераставіца затрымана марыхуана. Пры аглядзе аўтамабіля, які ўязджаў у Беларусь, службовы сабака выявіў у салоне іншамаркі рэчыва расліннага паходжання, светла-зялёнага колеру. Увесці яго на тэрыторыю рэспублікі імкнуўся грамадзянін Расійскай Федэрацыі. Пакетик са змесцевым вагой 79 грама быў канфіскаваны і накіраваны на экспертызу для аналізу рэчыва. Канчатковыя высновы спецыялістаў пацвердзілі папярэднюю версію пагранічнікаў. Расіянін перавозіў наркотык, што з'яўляецца парушэннем закону. Проведенная экспертиза содержимого свертка показала, что изъятое вещество является наркотическим средством марихуаны. В отношении задержанного гражданина Российской Федерации возбуждено уголовное дело по части 1 статьи 238 Уголовного кодекса Республики Беларусь. Санкции данной статьи предусматривают лишение свободы на срок от 2 до 5 лет. В настоящее время задержанный находится в изоляторе временного содержания Гродненской пограничной группы.